Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Крэўскую вунію. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановны слухачы. Першае пытанне. Факт заключэння. 14 жніўня 1385 году у Крэўскім замку была падпісана вунія, ці іншымі словамі дамова паміж Вялікім княствам літоўскім і каралеўствам польскім. Паводле дамовы Вялікі князь літоўскі Ягайла станавіўся мужам польскай каралевы Ядзвігі і, адпаведна, каралём Польшчы. Вялікае княства літоўскае і каралеўства польскае заключалі саюз паміж сабою, і было прынята рашэнне пра хрышчэнне Літвы, хрышчэнне тых земляў Вялікага княства літоўскага, балцкіх, якія на той момант яшчэ не вызнавалі хрысціянства. І гэты факт, ён паўплываў, вельмі моцна паўплываў на ўсю нашу далейшую гісторыю. Раскажыце пра адносіны паміж Вялікім княствам літоўскім і Польшай у 14 стагоддзі. Сапраўды вельмі важнае пытанне. Крэўская унія, яна ўжо была такім фіналам, такім прамежкавым фіналам гэтых адносінаў. На самом пачатку, у канцы 13-го, пачатку 14 стагоддзя пры княжанні Гедзіміна адносіны былі даволі складаныя. Рэч у тым, што часта былі нават войны. І нават калі, напрыклад, дачка вялікага князя літоўскага Гедзіміна, яна выйшла замуж за сына польскага караля Уладзіслава Лакетка Казіміра, то шлюб ён спалучаўся з вялікім абменам палоннымі. То бок палонныя польскія шляхціцы з Вялікага княства вярнуліся ў Польшчу. Такая шлюбная дамова была паміж імі. Падарунак на вяселле. Падарунак на вяселле, так. І ў гэтым сэнсе, было складана даволі. Аднак, ужо на працягу 14 стагоддзя расце пагроза з боку тэўтонскага ордэну. І тут ужо было не да войнаў паміж Вялікім княствам літоўскім і каралеўствам польскім. Становіцца зразумела, што тэўтонскі ордэн узмацняецца, і ён прэтэндуе як на землі Польшчы, так і Вялікага княства літоўскага. Таму натуральна, што гэта агульная сітуацыя падштурхоўвала да саюзу. Нягледзячы на тое, што здараліся і варожыя такія крокі, і войны яны працягваліся такія лакальныя, але генеральна, на працягу 14 стагоддзя ўсё ішло да таго, каб нейкім чынам супольна змагацца з тэўтонскімі рыцарамі. І гэта завяршылася ў Крэве ў 1385 годзе. Чаму была выбрана менавіта Крэва для падпісання дамовы? Гэта цікава. Я скажу так, як гісторык, для мяне гэта вельмі вялікая загадка. Таму што Крэва гэта не сталіца, не Вялікага княства літоўскага, не Польшчы. Крэва не з'яўлялася нейкім такім значным цэнтрам. Там быў замак. Замак быў таксама ў Медніках, у Троках. Замак быў у Лідзе, у Вільні былі замкі. Тым больш, што Крэва на той момант вялікім князем Ягайлам выкарыстоўвалася як такая палітычная турма. Напрыклад, ён звязенеў і пасадзіў туды князя Кейстута, свайго дзядзьку. І нават яго там забілі, Кейстута. Там сядзеў будучы вялікі князь літоўскі Вітаўт доўгі час, якому ўдалося ўцячы. І туды запрашае ён польскіх паноў, дыгнітараў там падпісваць унію. З майго гледзяшча гэта паказвала, што у уніі больш была зацікаўлена Польшча, і Вялікае княства літоўскае яно магло прэтэндаваць на кіраўнічую ролю. Хоць сам акт Крэўскай уніі, які захаваўся, які дайшоў да нас, кажа пра адваротнае, але факт заключэння ў Крэве, у такім замку, дзе былі палітычныя вязні, скажем так, тут ёсць пэўная такая супярэчнасць. Таму пытанне вельмі добрае, я думаю, што застаецца загадкай. Колькі дзейнічала Крэўская вунія? Крэўская вунія дзейнічала, яе умовы, безумоўна, з тымі ці іншымі зменамі, фактычна яны дзейнічалі да Люблінскай уніі 1569 году, калі ўжо была падпісана міждзяржаўная унія. Таму што Крэўская вунія гэта дынастычная унія, што ёсць
адзін вялікі князь і ёсць там кароль польскі. Часам яны могуць спалучацца, але ёсць усё ж, ну, скажем так, розныя дзяржаўныя ўтварэнні. А ўжо ў Любліне было ўтворана такое адно дзяржаўнае ўтварэнне, якое называлася Рэч Паспалітая абодвух народаў. І тут, канешне, мы можам сказаць, што даволі працяглы час дзейнічала. Ці была ёй нейкая альтэрнатыва? Альтэрнатыва была, вельмі добрае пытанне, таму што якраз у той час вялася такая складаная дыпламатычная гульня. У чым была сутнасць гэтай дыпламатычнай гульні? Калі ў 1377 годзе вялікі князь Альгерт ён памёр, ён пакінуў вялікае княства свайму малодшаму сыну, то бок старэйшаму сыну ад другой жонкі. Але перад ім яшчэ было 6 старэйшых сыноў. І толькі 7-му ён пакінуў вялікі княства літоўскае. Пачалася грамадзянская вайна. І ў гэтай грамадзянскай вайне Ягайла атрымаў перамогу, але ён не зусім упэўнена сябе адчуваў. Адразу яму была прапанова саюзу. Саюзу, напрыклад, з маскоўскай дзяржавай. Маскоўскай дзяржавай Дмітрый Данской ён прапановаў таксама заключыць саюз, нават вось сваю дачку выдаць за Ягайлу. І таксама з боку Польшчы прыйшла такая прапанова, што вось Ядвіга пасля смерці свайго бацькі Людовіка Аўстрыйскага яна павінна была ачоліць каралеўства польскае, але яна была без мужа. На той момант ёй 12 год. І лічылася, што это ўжо без мужа, ёй жа трэба шукаць мужа. І таму вось такая альтэрнатыва. З кім заключаць? З захадам ці з усходам, там з поўначчу ці з поўднем? Выбралі захад. Уплыў і ўрокі. Трэба сказаць, што ўплыў Крэўскай уніі ён быў глобальны. У якім сэнсе? На самом пачатку скажам пра Грунвальдскую бітву. У 1410 годзе, то бок праз 25 гадоў пасля заключэння Крэўскай уніі, была вялікая перамога пад Грунвальдам. Гэта перамога яна дазволіла, у прынцыпе, зняць пагрозу Тэўтонскага ордэну. Другі момант гэта пашырэнне прывілеяў для беларускай шляхты з боку польскай шляхты. Польская шляхта атрымлівала там з Нямецчыны, з Францыі ішлі і праз Польшчу прыходзілі да нас. 1413 год, праз 3 гады пасля Грунвальдскай бітвы. Ёсць абмен гербамі. Вялікае княства літоўскае, шляхта наша атрымала персанальныя гербы. Утварыліся палітычнае саслоўе, якое дазволіла пазней стварыць такую шляхецкую дэмакратыю. Маецца на ўвазе сойм, маецца на ўвазе павятовае самакіраванне і пашырэнне магдэбургскага права. Першае магдэбургскае права ў нас якое? 1390 год, гэта берасця на тэрыторыі сучаснай Беларусі, і гэта ўжо пасля Крэўскай уніі. Па-трэцяе, гэта пашырэнне каталіцкай канфесіі. Яно, рэальна, каталікі сталі такой даволі ўплывовай сілай у вялікім княстве літоўскім. І, канешне, гэта, безумоўна, заклала такі пачатак уплыву польскай мовы і польскай культуры. І з іншага боку, наша дынастыя вялікіх князёў літоўскіх, яна таксама удзельнічала ў кіраванні ўсёй усходняй Еўропай. Таму шматгранны і вялікі ўплыў. Крэўская унія – узаемавыгадны саюз ВКЛ і Польшчы. Ён павялічваў іх вайсковую магутнасць супраць тэўтонцаў, вырашаў кар'ерныя амбіцыі Ягайлы, спрыяў пашырэнню эканамічных, культурных сувязяў і ўключэнню Беларусі ў абшар еўрапейскай цывілізацыі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!